У книзе Валеры Гапеева «Сонечная поляна» жили на одной веселой поляне разом с іншими звярами вожык і заяц. Добра ім жылося, ды ў адзін дзень хмары засланілі сонца і пачаў ісці дождж, доўгі, бясконцы. Хіба зачырванеюць ягады, вырастуць грибы. Што рабіць? Трэба шукаць іншую паляну. Няўжо ў лесе няма палян, дзе свеціць сонца? Здзівіўся заяц. Можа, і ёсць, задумаўся Крумкач. Кажуць, быццам ёсць у лесе адна сонечная паляна. Там шмат ягад і грыбоў, там заўсёды свеціць сонца. Дзе эта паляна? У адзін голас запыталіся заяц і вожык. Трэба ісці старой сцяжынкаю, павярнуць дзюбаю ў бок Крумкач. Але даўно ніхто не хадзіў ёю, ніхто не ведае, куды яна выведзе. Вялікі лес утойвае шмат нечаканасцяў, шлях у ім заўсёды цяжкі і складаны. Мы знойдзем гэту паляну, падхапіўся заяц, і ўсіх потым прывядзем да яе. Гэта небяспечна, перасцярог Крумкач. Ідзіце, але памятайце, у вялікім лесе шмат што пабачанае выдае сябе за жаданае, а многае жаданае застаецца непабачаным. Незразумела закончыў Крумкач. Ідзіце, а я думаць буду. І заяц з вожыкам пайшлі. Хочаце даведацца пра прыгоды вожыка і зайца? Чытайце кнігу «Сонечная поляна».